Актыўная і свядомая частка беларускага грамадства ведае прозвішча Вечорка з пачатку 80-х гадоў з адраджэння, у якім Вінцук Вечорка прымаў самы актыўны удзел, і да сённяшняга дня шмат хто ўдасканальвае сваю беларускую мову, дзякуючы яго падказкам, парадам, тэоріі. Усе памятаюць, ці светлая памяць захоўваецца пра Арыну Вечорку. А сёння я размаўляю з Франакам Вечорка, які з'яўляецца адным з бліжэйшых паплечнікаў Святланы Ціханаўскай, і ў мяне ёсць шэраг пытанняў да яго. Прывітанне, Франак. Добрый дзень. І сапраўды пачну я, напэўна, з незручных пытанняў, якія мне самому падаюцца не вельмі правільнымі, ці там не вельмі нейкімі дарэчнымі. Але тым не менш у грамадстве яны неяк існуюць, і пра іх часткова гаворыць частка грамадства. Па-першае, гэта тое, што і Святлана Ціханаўская, і Сяргей Ціханаўскі яшчэ да яе, і таксама Бабарыка і Цэпкала кіруюцца з Расіі, з Крэмля і выконваюць тое, што ім загадваюць. Як вось можна разбурыць ці абвергнуць гэтае меркаванне? Я таксама гэта чуў і ў перыяд выбарчай кампаніі, і цяпер працягваюцца нейкія водгаласы той канспіралогіі, але асабіста я не пабачу ніводнага доказу сувязі ані Сяргея, ані тым больш Святланы. Я працую з ёй штодня, я размаўляю з ёй, і яна вельмі шчыра ставіцца да ўсяго, што робіць. Яна верыць у тое, што мы можам перамагчы, і мы абавязкова пераможам. І яе матывацыя, калі яна ўваходзіла ў гэтую кампанію, было безумоўна падтрымаць мужа, але таксама прывесці наш народ да свабоды. Так, зараз мы бачым, што пачынаецца нейкі геапалітычны розыгрыш. Ёсць нейкі крамлёўскі сцэнар, там з улікам канстытуцыйнай рэформы. Мы бачым, што з'яўляюцца новыя персанажы на гарызонце, гучыць прозвішча Мазепіна. Раней гучала прозвішча Бабарыкі, але ніякіх доказаў пра сувязі Бабарыкі і не тым больш Ціханаўска з Расіяй не паступіла. Тым больш, што шмат хто гаворыць там пра фінляндызацыю, узор, як Фінляндыю бяруць, а фінскія палітыкі заўсёды падтрымоўвалі, імкнуліся падтрымоўваць добрыя стасункі з вось гэтым усходнім медведзем. І нам таксама прыйдзецца з гэтым лічыцца, і гэта, напэўна, трэба тлумачыць. Але ёсць яшчэ адно незручнае пытанне. Усе спасылаюцца на тое, што Святлана Ціханаўская, так бы мовіць, хатняя гаспадыня, увязалася ў палітычны працэс знянацку, і нібыта яна настолькі несамастойная фігура, што вось такія людзі, як Франак Вечорка, там Александр Дабравольскі, там Красуліна, можна яшчэ там некалькі прозвішчаў называць, якія называюцца, яны кіруюць проста Святлана як марыянеткай. Гэта неправда. Святлана мае сваю пазіцыю, свае погляды. Часам гэтыя погляды разыходзяцца з поглядамі каманды. У яе абвостранае пачуццё справядлівасці і шчырасці. Яна, напрыклад, ніколі не можа сказаць неправду. Яна нават на сазвонах з рабочымі, учора з завадчанамі, яна пачынае шчыра, адкрыта расказваць пра ўсе дэталі там працы, планавання, што ў прынцыпе можа зашкодзіць, бо мы ведаем, што ўсе гэтыя размовы праслухоўваюцца, праглядаюцца і могуць трапіць і ў КДБ, і ў адміністрацыю Лукашэнкі. Кіраваць ёй немагчыма. Я пра гэта казаў недавно ў інтэрв'ю. У яе вельмі моцны стрыжань. Яна вялікі патрыёт Беларусі. У яе вельмі моцны талент і адчуванне людзей, якія вакол. Яна сябе акружае вельмі добрымі людзьмі. І тут я не пра сябе, але і пра тых, хто быў усю каманду да выбараў 9 жніўня. Я то з'явіўся пасля, а тыя людзі, якія працавалі з ёй чэрвень, ліпень, жнівень, таксама вельмі шчырыя людзі. Некаторыя з іх зараз у турмах, некаторыя працягваюць барацьбу ў Беларусі. Галоўнае цяпер для яе гэта падтрымліваць дух тых, хто змагаецца ў Беларусі. І вось
той капітал, які ўдалося збудаваць агульнымі намаганнямі са штабамі і бабарыкі, і цапкалы, і тымі валантэрамі, якія далучыліся, вось гэты капітал утрымаць і, магчыма, інстытуцыялізаваць палітычна. Таму што цяпер прыйшоў час вось тыя новыя рэсурсы, тую людскую энергію, якая выплеснулася, яе раскласці і ператварыць у нейкую структуру новага грамадства, якое і прыйдзе, вернецца. Зараз мы яшчэ да гэтага дойдзем. Я з вами цалкам згодны, хоць маю невялікі досвед кантактаў са Светланай, але адзіная сустрэча, якая ў мяне была, яна таксама для мяне паказала, наколькі гэта чалавек шчыры і сапраўды са стрыжнем, як вы гаворыце. Але гэта асабісты досвед. І я думаю, што пра яго трэба распавядаць людзям дакладна. Але Светлана Светланаю, сімвал рэвалюцыі сімвалам рэвалюцыі, а ёсць каманда. Я ўжо называю гэта вашу віленскую групу клубам нейкім, бо пакуль структуры не бачу, не разумею. І да вас таксама пытанне, уже не проста пра Светлану, а вось пра гэты палітычны цэнтр, палітычную галаву нашай рэвалюцыі. Ці не падаецца вам, што вы заўсёды спазняецеся? Цалкам уже, это не пра Светлану, это уже пра вас, як пра групу, як пра тых, хто зараз у першых шэрагах рэвалюцыі. Што вы спазняецеся, што вы рэагуеце на тое, што адбываецца, а не пракладваеце дарогу, не паказваеце шлях і не праглядаецца вось на гэтым шляху прамежкавыя мэты, канчатковая мэта, да чаго мы павінны прыйсці, або тыя абстрактныя заклікі да новых выбараў, яны ўжо трохі, так скажам, абвечалі, састарэлі. Добрая заўвага, сапраўды мы спазняемся. І ёсць шэраг прычынаў, чаму гэта адбываецца. Таму што ад самага пачатку гэтая рэвалюцыя, яна не ішла зверху ўніз, а знізу ўверх. І па сутнасці, што трэба рабіць Святлане і ўсяму офісу, гэта тыя запыты людзей, якія паступаюць і ад групаў рабочых, і ад студэнтаў, іх трэба неяк трансфармаваць і пакласці ў нейкую дарожную карту, нейкі план. Як толькі Святлана робіць нейкія заклікі альбо моцныя палітычныя крокі, як з тым жа самым ультыматумам, гэта ўспрымаецца як моцны крок на апераджэнне, але гэта выклікае канфлікт з тымі групамі, якія да таго моманту раней самі ініцыявалі. Літаральна ўчора была размова з завадчанамі, я таксама на ёй прысутнічаў, і мне здавалася, што заклік да ультыматума і да трыбунала гэта тое, што лідар павінен рабіць, і тое, што людзі чакаюць ад лідара пракладваць дарогу. Але завадчане сказалі, што не. Святлана, мы самі вырашым, калі нам страйкаваць, мы хочам самі распланаваць, а вы проста падтрымайце ў момант X той план, які мы зробім. Бачыце, тут дзве стратэгіі, два падыходы, якія канфліктуюць. Гарызантальная нізавая рэвалюцыя і вось гэты новы палітычны цэнтр, ці павінен ён браць на сябе поўнае лідарства і менеджмент гэтай рэвалюцыі, ці не? Вот у гэтым пытанні, у гэтым канфлікце, у гэтым вось тая праблема, пра якую вы кажаце, што мы спазняемся з рэакцыяй, так што мы ідзем у свет, не пракладваем дарогу. З тым ультыматумам гэта хутчэй было непадрыхтаванае такі скачок наперад, калі шмат што было проста неўзгоднена, непадрыхтавана і так далей, то бок памылкі ад людзей, якія знаходзяцца ў вашай пазіцыі, яны вельмі дорага каштуюць. Вось вы ўзгадалі пра канфлікты. Давайте пазначым, вось ці няма канфлікту інтарэсаў, канфлікту дзеянняў паміж, скажем, народным антыкрызісным кіраваннем Латушкі і вось клубам непасрэдна Светланы Ціханаўскай. Ці не ёсць пэўныя там супярэчнасці паміж былымі штабамі, скажем, пра штаб Цыпкала амаль нічога не чуваць, а штабам Бабарыкі і вось той групоўкай, якая паўстала ўжо пасля 9 жніўня вакол Светланы Ціханаўскай. І ці не сказваюцца гэтыя напружанні і канфлікты на дзеяннях, на ўзгадненні той самай дарожнай мапы, што КС вось абязглаўлены фактычна, і так далей. Як вы ставіцеся да гэтых падазрэнняў у ваш бок? Цэнтр рэвалюцыі так ці інакш павінен заставацца ў Беларусі.
Тыя офісы, якія паўсталі там цэнтры у Вільні і Варшаве, адзіная мэта, якая перад імі стаіць, гэта укачваць энергію, сілы у тых, хто застаецца ў Беларусі і працягвае змаганне. Калі не будзе этой вулічнай барацьбы, то не будзе і рэвалюцыі, не будзе сэнсу ў гэтых урадах і цэнтрах у выгнанні. Што адбываецца ў Вільні, Варшаве, гэта пастаянная такая палітычная дынаміка, пастаянныя кансультацыі, пастаянныя ўзгадненні пазіцыяў, але гэта ніякім чынам не канфлікт. Таму што ўсе ідэалагічныя пазіцыі асноўныя, яны узгодненыя. Няма, напрыклад, абсалютна ніякіх пярэчанняў там у стаўленні да Еўропы і да Расіі. Усе прызнаюць той факт, што на дадзеным этапе нам трэба акцэнтаваць увагу на новых выбарах, а не канстытуцыйнай рэформе. Абавязкова трэба казаць пра нейтральнасць Беларусі, пра тое, што сяброўства з Расіяй і Захадам аднолькава важнае ў будучай перспектыве. Ну, вось наколькі КС, Координацыйны савет, які застаўся ў Беларусі, увогуле уплывовы вось у ўсіх тых цэнтрах, якія з'яўляюцца палітычным узроўнем нашай рэвалюцыі. Наколькі ён уплывае, бо ён адзін з першых быў створаны там на пачатку у другой дэкадзе жніўня, але здаецца, яго значэнне, вага падае з цягам часу. Ну, таму ёсць падзел. КР выконвае ролю дыскусійнай платформы, фармулюе ідэі, меседжы, візію, а выканаўчай структурай з'яўляецца офіс і кабінет Ціхановскай, ці Віленскі клуб, як вы называеце. Цяпер нельга назваць урадам у выгнанні, таму што ў нас няма яшчэ выгнання і няма такой патрэбы. Гэта, я думаю, што толькі уселіць песімізм і недавер, калі мы назовем гэта ўрадам выгнання. Але ёсць структура, якая, супрацоўнічаючы з каардынацыйнай радай, сазвоньваючыся 2 разы на тыдзень, якая гэтыя фармулёўкі прагаворвае і запускае кампанію ў дапамогу тым, хто ў Беларусі. Пачакайце, Франак, я не вельмі зразумеў. Значыць, вы пазначылі КС як структура прымаючай рашэння, а вось выканаўчыя структуры гэта вы, Вільні, там хтосьці ў Варшаве і так далей. Ці не падаецца вам, што па-сапраўднаму павінна быць якраз наадварот? Наадварот, можа быць нейкая там структура палітычная, якая ўзгадняе там і прымае там пэўныя палітычныя рашэнні, у тым ліку і з міжнародным узроўнем стасуецца, а выканаўчая структура павінна быць тут. Як можна штосьці выконваць у Вільні? Праблема з палітычнымі рызыкамі. Тыя людзі, якія ў КР і нават якія на ўсіх нарадах удзельнічаюць, якія застаюцца ў Беларусі, вельмі рызыкуюць. Любое публічнае з'яўленне ці нават публічная заява можа каштаваць ім свабоды і крымінальнай справы. Хай сабе публічныя заявы сыходзяць ад вас. А праца выканаўчая, якраз праца павінна быць тут. І можа быць сапраўды людзьмі рабіцца, якія не свецяцца ў сродках масавай інфармацыі. Ну, праўда, сёння пры наяўнасці тэхнікі з геалакацыяй там і так далей адсачыць штосьці для спецслужбаў ніякай праблемы не складае. Таму вось гэтая бяспека і канфідэнцыяльнасць сёння, здаецца, ну, скажем так, перабольшваецца, да? Бо сажаюць людзей ні за што, не абавязкова за справу, там хтосьці штосьці робіць, ці выказваецца і так далей. Сядзяць усе, амаль, выпадковыя людзі, там людзі, якія там толькі спрычыніліся там чымсьці і так далей, але вось гэтае дбанне пра бяспеку, ну, мне падаецца, хутчэй адмазка на апраўданне шмат якіх недарэчных дзеянняў. Можа быць, але тут жа мы не можам асуджаць людзей, якія баяцца і за сябе, і за свае сем'і, кожнае свае падставы. Нам жа трэба зрабіць рэвалюцыю з найменшымі стратамі. І калі мы можам зрабіць нейкае дзеянне, якое прывядзе да меншых, напрыклад, арыштаў ці меншых рэпрэсіяў, тым лепш. Галоўнае, каб мы да рэвалюцыі ішлі. Дзякуй, згодны. І думаю, што вось гэтае ўсталяванне ўзаемнага даверу паміж нашымі палітычнымі лідарамі і тым нізавым уздымам, шырокім грамадствам вельмі важны складнік нашай перамогі. Сёння маім госцем, суразмоўцам быў Франак Вечорка. Я, Владзімір Мацкевіч, развітаюся з вамі. Да наступных сустрэчаў.